Коротко про галоўнае. Россия ўначы атакавала беспілотнікамі Украіну. Мясцовыя медыа пишут, что атака на Киев была найбуйнейшай з пачатку паўнамасштабнай войны. Паводле гарадскіх уладаў дроны пацэлілі ў 2 жылыя шматпавярховікі. У іх пачаўся пажар. Пацярпелі паводле папярэдніх звестак не менш за 8 асобаў. У прыградзе Киева обломки БПЛА упали на прыватны дом, там 2 параненыя. Цяпер ва украінскіх соцсетках пашыраецца інфармацыя, што расійскія дроны былі начыненыя металлічнымі элементамі для большай ударнай сілы. Падчас абмену палонамі паміж Украінай і Расіяй, што адбыўся учора, Кіев перадаў Маскве грамадзяніна Беларусі Алексея Чернышова. Паводле украінскага праекту «Хачу жыць» яго захапілі ў палон нядаўна, а 19 траўня уключылі ў базу «Міратворец». Военный злочинец, замежны найме террорист, замах на суверенитет и территориальную целостность Украины, удельник российско-белорусской агрессии супраць Украины, датычны до геноцида украинского народу праз вядзенне боевых дзеянняў супраць мирного насельніцтва, цивільных объектов инфраструктуры, свядомае парушэнне дзяржаўнай мяжы Украины. Вядома, што Чернышову 56 гадоў. Да пачатку вайны ён жыў у Новополацку. Пры якіх умовах беларус падпісаў кантракт з узброенымі сіламі Расіі, невядома. Абмен палонамі ў фармаце 1000 на 1000 працягнецца яшчэ 2 дні. Паводле міністра замежных справаў Расіі Сергея Лаўрова, адразу пасля яго завяршэння Масква перадасць Кіеву дакумент з умовамі заканчэння вайны. Лукашенко и Путин не хочуць заканчэння войны, бо яна ім фінансава выгадная. Такую думку выказала кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Тихановская. Таксама дэмакратычная лідарка выказалася адносна ролі беларускіх дэмакратычных сілаў у працэсе мірных перамоваў паміж Расіяй і Украінай. У цяперашніх абставінах я не бачу, што там будзе прадстаўнік дэмакратычных сіл Беларусі, бо нават на дадзены момант нават прадстаўнікоў Еўразвязу там няма. Але ж наша задача данесці нашу пазіцыю да тых, хто будзе прымаць рашэнні, будзе прамаўляць на, спадзяюся, з боку моцы. І даносім наши месседжи і да амерыканскага боку. Украінцы, канешне, ўжо ўсё ведаюць, вельмі моцна наша структуры супрацоўнічаюць з імі. І я спадзяюся, што будзе голас тых, хто скажа пра Беларусь. Тихановская бярэ ўдзел у 4-й канферэнцыі беларусаў і беларусак свету, што праходзіць у Варшаве. Сёння другі асноўны дзень канферэнцыі. Пройдзе некалькі майстар-класаў і размову з лідарамі дэмакратычнага руху Беларусі. Нашыя журналісты будуць прысутнічаць на месцы падзеі ў падрабязнасці ў вечаровым навінавым выданні «Аб'ектыву». Беларусам забараняюць праяўляць салідарнасць з Украіною. Мінімум 220 асобаў асудзілі за падтрыманне нашых суседзяў у вайне з Расіяй. 106 асуджаных застаюцца за кратамі. Такія звесткі падае праваабарончы цэнтр «Вясна». Найбольш распаўсюджаныя прычыны, з якіх затрымлівалі і судзілі беларусаў, ахвяраванне на карысць валанцёраў і добраахвотнікаў, намер ваяваць ва ўкраіне, ды фота і відэаздымка расійскай тэхнікі. З апошнім звязаная справа праекту «Беларускі гаён», у межах якой прайшлі мінімум 15 асобаў. Тады сілавікі атрымалі доступ да чат-боту каналу, куды беларусы скідвалі інфармацыю пра вайсковую актыўнасць у нашай краіне. У выніку дзесяткі людзей мусілі эвакуявацца, а праект спыніў працу. Паводле праваабаронцаў, сярод рэпрэсаваных былі і замежнікі. Меркаваны каханак зніклай спікеркі каардынацыйнай рады Анжалікі Мельнікавай і агент беларускіх спецслужбаў Алексей Лабей удзельнічаў у інсцэнізацыі замаху на прапагандыста Григорыя Азаронка. За спецаперацыю ён нават атрымаў узнагароду. Пра гэта Белсату расказаў кіраўнік байполу Александр Азараў. Нагадаем, учора выйшла новае расследаванне пра Мельнікаву. Пра яго ў студыі Белсат распавёў галоўны рэдактар «Інсайдеру» і суаўтар матэрыялаў Тимур Алеўскі. Мы точно понимаем, что она попала в плохую историю. Мы точно понимаем, что в этом замешан режим Лукашенко, прямо его самые подготовленные псы режима. И мы точно понимаем, что настоящих мотивов Анжелики Мельниковой, утверждений, что она плохой человек или хороший, мы не можем делать сейчас. Этого делать нельзя, потому что мы даже не знаем, жива ли она и находится ли она в Беларуси или нет.
На цэнтральным вакзале нямецкага гораду Гамбург адбыўся напад з ножом. Паводле апошніх звестак 18 чалавек пацярпелі. Найменей трое ў крытычным стане, яшчэ трое ў цяжкім. Паводле падазрэння ў нападзе затрыманая 39-гадовая жанчына. Паліцыя паведаміла, што злачынца дзеяла ў адзіночку. Пра яе матывы нічога не вядома. Паводле інфармацыі нямецкіх медыў, жанчына мае псіхічныя праблемы і даўно вядомая праваахоўнікам. Цяпер ідзе расследаванне абставінаў здарэння. У цэнтры Менску прайшлі незвычайныя спаборніцтвы грэбля на кітайскіх каноэ. У іх узялі ўдзел студэнты БДЭУ і універсітэту грамадзянскай абароны. Галоўная асаблівасць заплыву — наяўнасць у кожнай лодцы бубнача, які адбівае тэмп, каб спартоўцы дзеялі сінхронна. Давайце паглядзім, як гэта было. Мы штодня распавядаем вам коротка пра галоўныя падзеі свету Беларусі, тады як больш аналітычныя грунтоўныя матэрыялы рыхтуюць нашыя калегі з сайту belsat.eu. Гэтак журналісты старонкі распавялі пра жыццёвы і кар'ерны шлях Наталі Пяткевіч, якую Лукашенка днямі прызначыў віцэ-прэм'еркай, адказнай ва ўрадзе за сацыяльны блок. На палітычным алімпе лукашэнкаўскай сістэмы Наталя Пяткевіч з'явілася ў 2001 годзе, калі стала прэсавай сакратаркай кіраўніка краіны. У 2004-м ужо на пасадзе намесніка кіраўніка адміністрацыі Пяткевіч адказвала за ідэалогію. Паводле былога дыпламата Валера Кавалеўскага, менавіта яна курыравала прававы бок сфальсіфікаванага рэферэндуму, які здымаў абмежаванне на колькасць прэзідэнцкіх тэрмінаў для Лукашэнкі. У адміністрацыі Пяткевіч пратрымалася да 2011-га. Разам з іншымі топ-чыноўнікамі яна і пад персанальныя санкцыі трапляла, і стасункі з Захадам у перыяды адлігі наладжвала. Сярод ейных абавязкаў быў і набор эскортніц для дыктатара, узгадвае былая акторка купалаўскага тэатру Хрысціна Дробыш. У 2014-м Пяткевіч амаль на 10 гадоў знікае з публічнай прасторы, пакуль летась у чэрвені Лукашенка не вярнуў яе на пасаду першай намесніцы кіраўніка сваёй адміністрацыі. І вось новая, ужо урадавая прыступка ў кар'еры чыноўніцы. На старонцы belsat.eu знойдзеце болей як пра стыль жыцця Наталі Пяткевіч, гэтак і пра тое, як чыноўніца зрэагавала на званок ад журналістаў Белсату. Нечаканая сустрэча на вуліцах Салігорску. Жыхары райцэнтру сталіся сведкамі гарадской прабежкі лася. Відэа з перасоўваннем жывёліны сярод шматпавярховікаў апублікавалі нашы калегі на старонцы Белсату ў Фейсбуку. Пакажам яго і ў нашым эфіры без каментара. Лось. Заахвочваю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, калі гэта для вас бяспечна, а таксама далучацца да праграмы «Аб'ектыўн» о 19 гадзіне. Я на гэтым з вамі развітваюся, беражыце сябе і да сустрэчы.